Добрага ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым дабраранку. Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Вось адкажыце, разумнікі, калі ласка, ці ведаеце вы, якую жывёлу называюць сонечнай? Хутчэй за ўсё, гэта які-небудзь жыхар Афрыкі. Вось і не, адгадвайце яшчэ. А можа, так называюць птушку, якая прачынаецца раней за ўсіх і будзе само сонейка. Вось я задала пытанне, адказ на якое не ведае нават разумнік Лесік. Ды давай ужо адказ. Цікава, каго ж ты нам загадала? Не, спачатку дам вам адну падказачку. Гэтага звера яшчэ называюць самым касалапым з усіх касалапых. Значыць, гэта мішка. Ён самы. Не так даўно я пазнаёмілася з сонечным мядзведзікам. Ты нічога не блытаеш? Можа, ты ўбачыла ў небе сузор'я вялікай ці малой мядзведзіцы? Гэта не сонечныя, а зорныя мішкі. А я пазнаёмілася менавіта з сонечным. Расказвай ужо пра свайго новага знаёмага. І нам таксама вельмі хочацца пазнаёміцца з тым мішкам. З задавальненнем прадстаўляю вам майго новага сябра, малайскага мядзведзя. Ён такі маленькі, не больш за сабаку. Яго яшчэ называюць мядзведь-сабака. І паглядзіце, ён сапраўды самы касалапы з усіх мішак. Яго лапы нагадваюць паўмесяцы. Значыць, самы сапраўдны мядзведь, самы касалапы з касалапых. Ёсць у гэтага касалапага яшчэ адно імя. Запамінайце, Біруанг. А вы заўважылі, якія ў яго кіпцюры? Манікюрчык, што трэба. Так што лепш у гэтыя лапы не трапляць. А яшчэ у малайскага мішкі вострыя зубы. Так што выглядае ён быццам вялікая цацка. Толькі на самой справе ён небяспечны драпежнік. Кася, ты яшчэ не адкрыла сакрэт, чаму такога мядзведзя назвалі сонечным? Няўжо з-за таго, што ён любіць прымаць сонечныя ванны? Хто ж адмовіцца ад сонечных ваннаў? Мішка з задавальненнем паваляецца на палянцы і пагрэе свае бакі. Я нават яму зайздрошчу. А яшчэ сонечным мішкам Біруанга назвалі за жоўценькай плямы на шыі. Яна і сапраўды як сонейка, а пад сонечнымі промнямі яшчэ і блішчыць. А мне гэты мядзведь нагадвае сабаку пароды шарпей. Аксамічныя складачкі на шыі. Толькі я вас адразу папярэджу. Пры сустрэчы сонечны мішка не заўсёды працягвае вам лапу. Хутчэй за ўсё ён пакажа язык. Вось гэта выхаванне. Хіба можна паказваць язык? Не-не-не, сонечны малайскі мішка вельмі выхаваны. А проста ён усё правярае на смак. Смачна да яго завітаў госць ці не? Лепш усё ж пры знаёмстве трымацца ад яго на адлегласці, а то я праглыне быццам цукерку. Сваім доўгім языком малайскі мядзведь збірае мошак ды мураўёў, а лепшым пачастункам для яго з'яўляецца мёд. Які ж мішка ад мёду адмовіцца? А вось малайскі мядзведь самы вялікі аматар мёду з усіх мядзведзяў. Унікум, самы незвычайны мядзведь у свеце. За такую любоў да мёду яго яшчэ называюць мядовым мядзведзем. Ён яшчэ і па колькасці імёнаў чэмпіён. Лідар мядзведжага хіт-параду. Цікава, а гэты мішка кладзецца ў спячку? Ён зусім не ведае, што такое спячка. Што гэта за мядзведь такі? Проста малайскі мішка жыве ў цёплым клімаце, і ў яго заўсёды дастаткова ежы. Працягні лапу ці высунь язык і частуйся. Значыць, яму і бярлога не патрэбна. Такі мішка любіць адпачываць у гняздзе. Быццам птушка? Можа, ён яшчэ і лятаць умее? А, лятучы мядзведь, вось гэта навіна. Не, лятаць ён не ўмее, а вось падрамаць у гняздзе ён заўсёды гатовы. Высока сяджу, далёка гляджу і бачок на сонейку грэю, так? І пры гэтым яшчэ можна і пачаставацца салодкім. Вось такі ў мяне новы знаёмы. Дзякуй, што пазнаёміла і нас з малайскім мядзведзем. Нагадаю, што яго яшчэ можна называць і сонечным мішкам, і мядовым, ды і на імя Біруанг ён таксама адклікаецца. Цікава, а ці любіць гэты мішка глядзець мультфільмы? Мішка, давай глядзець мультфільм разам.
Отгадайте по описанию, про кого я хочу с вами поговорить. Давай паспрабуем. Рост 3 метры, вага 100 килограммов и усяго 65 зубов. Динозавр? Правильно. Близко, але не динозавра я загадал. Але гэта павінен быць хтосьці вельмі на яго падобны. Нейкі сваяк? Думайте, думайте, отказ уже вельми близко. Крокодил! У яго шмат зубоў. Малайчина, Кася, менавіта крокодила я и загадал. У зоопарках крокодилы жывуць вельмі доўга, а некаторыя адзначаюць 100-гадовы юбілей. А вы ведаете, что у крокодила не только вельми моцныя зубы, але и хвост. Один удар такого хвостика может разбить великую лодку. А один шчаўчок зубамі, і гэтая лодка можа трапіць у жывот крокодила. Так что назирать за крокодилами лепш з вялікай адлегласці. Я ведаю, што яны як толькі заўважаць здабычу, тут жа імгненна аказваюцца побач з ёй. Так, і кароткія лапкі ім не перашкаджаюць. Здаецца, што крокодилы ўвесь час ляжаць сабе ў вадзе і спяць, а на самой справе яны ўвесь час пільнуюць здабычу. А я бачыла, што крокодилы ляжаць з адкрытай пашчай. Гэта яны спецыяльна так робяць, каб адразу яе закрыць і здабычу праглынуць. А вось і не. Вядома, ён не супраць праглынуць што-небудзь смачнае, але часцей за ўсё крокодил шырока адкрывае сваю пашчу зусім па іншай прычыне. А хто ведае, навошта крокодилы ляжаць з адчыненай пашчай? Усё вельмі проста. Так крокодил астуджваецца. Вядома, под афрыканскім сонцам ён награваецца і становіцца быццам каструля з кіпнем. Калі з каструлі зняць накрыўку, пар будзе падымацца вышэй, а тэмпература вады зніжацца. Тое ж адбываецца і з крокодилами. Адкрытая пашча быццам накрыўка ў каструлі. Праз рот выходзіць гарачыня. Значыць, крокодилы прыдумалі сабе уласны вентылятар, так? Усё правильно зразумела, Кася. Можа, гэты хітрык яны ўзялі яшчэ ад свайго даўняга продка динозаўра. Хто ведае? Такі сакрэт крокодилы нікому не адкрыюць. Няхай крокодилы астуджваюцца, а мы пакуль што паглядзім мультфільм. Хлопчыкі, паабяцайце мне, калі ласка, што вы паведзяце мяне на заняткі за лапкі. Мы не супраць, але навошта табе гэта? Ты ж ужо не маленькая. А сёння чакаецца моцны вецер. Таму мяне трэба моцна трымаць, каб я не ўляцела. Гэта ты правильно придумала. А то я уявіла, як ветер мяне падхоплівае, нясе, а потым я вушкамі да дрэва чапляюся і чакаю, пакуль мяне выратуюць. Не, такое нават не уяўляй. Мы тебе з Лёшам будем моцна трымаць, і ты нікуды не паляціш. Дзякуй, хлопчыкі, вы сапраўдныя сябры. А давайте паўторым, што рабіць, калі на вуліцы моцны ветер. Трэба дзе-небудзь схавацца і перачакаць непагоду. Толькі ні ў якім разе ні пад дрэвамі, ні пад вокнамі і балконамі, і ні каля рэкламных шчытоў. Моцны ветер можа зламаць дрэва ці зваліць што-небудзь з балкона. У такое надвор'е пастарайцеся як мага хутчэй дайсці дадому. А дома таксама лепш не адчыняць вокны і не ўключаць электрычныя прыборы. І галоўнае не хвалявацца і быць на сувязі са сваімі бацькамі. А мне вельмі прыемна хадзіць з сябрамі за лапкі, нават калі няма ветру. А нам таксама. А яшчэ з сябрамі добра глядзець мультфільм. Давайте глядзець. Надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня і новых адкрыццяў. І не сумуйце, хутка мы сустрэнемся зноў. Усе памятаюць, калі гэта адбудзецца. Як заўсёды зранку У нашым добраранку! Не праспіце!